Привитание, привитание мои шановные. У нас сегодня экспериментальный выпуск. Такі нібы агляд, ці то замануха дзеля гледачоў, якіх гэта можа быць зацікавіць. Што я хочу зрабіць? Сёння мы будзем гуляць у Microsoft Flight Simulator. І на пачатку перад набыццём гэтай гульні я лічыў, што гэтая гульня падыдзе як замена Euro-Truck сімулятора на будучыню далёкую. Таму што у гэтым бягучым годзе выходзіць новая часціна Microsoft Flight Simulator 2024. Гэтая, калі што, ўжо 4 гады маецца на рынку. Але пакуль я навучуся лётаць і гэтак далей, усё, но мноства рэчаў яно змянілася, разумееце? Мноства рэчаў змянілася, і такім чынам я перадумаў. Я вырашыў вас трошкі пазнаёміць, калі вы не ведалі, што гэта такое. Як бачыце, нам даступны увесь свет. Увесь свет. Мы можам летаць ноччу, мы можам лётаць і ўдзень, і гэтак далей. Але гульня арыентуецца на тую часціну света, у якой вы зараз знаходзіце, як я, напрыклад. Вот. І менавіта такія суткі і выстаўляць вам. Гэта можна пазбегнуць. Вось. Але я не хачу зараз гэта рабіць, таму што не на гэтым я засяроджваюся. У нас, калі што, даступна перад пакупкай. У вас даступна мноства самалётаў, на якіх вы можете лётаць. Яны як звычайныя, так і незвычайныя, як медленныя, так і хуткія. Вось, я ж вырашыў ўсё ж такі зараз палятаць на даволі хуткім, 452 км на гадзіну. Вось, а не на вучэбным Cessna. Cessna даволі карысны, ці як гэта зручны дзеля таго, каб на ім лётаць і аглядаць некаторыя мясцовасці, але вельмі медленны. Вось, у яго ёсць свае праблемы. Гэта ў нас Польшча, калі не памыляюся, так? Раброва, гэта Калінінград. Гэта ў нас Леха-Валенцы, так, гэта Польшча. Што б я хацеў? Па-першае, на бягучы момант я бы хацеў, каб мы паляцелі туды, дзе я даўным-даўно не быў, і трохі ўжо засумаваў па сваіх мясцінах. Як я ўжо прагаварыўся, свае мясціны я маю на ўвазе, канешне ж, Беларусь. Але ні ў якім выпадку не падумайце, што гэта Менск. Не. Ад сябе дадам, Менск я не вельмі люблю і паважаю, так бы мовіць. Я люблю Гарадзеншчыну. У гэтым горадзе я вырас, у гэтым горадзе я пражыў усё сваё жыццё, і таму мы менавіта з аэрапорту Менск-2 паляцім у Гародню. Зробім гэта па мапах, пакуль што я навігацыяй не ўмею карыстацца. Не ведаю, можа хтосьці з вас ведае, як гэта рабіць, то падкажыце ў каментарах, але на бягучы момант мы будзем карыстацца менавіта арыентаванне па мясцовасці. То бок мы пераляцем паўз Менск, знойдзем шашу, якая вядзе да горадні, і па ёй уже паляцім. Вельмі спадзяюся, што я пабачу свае родныя вуліцы, вельмі спадзяюся на тое, што я пабачу хаця б масты праз Нёман. Нёман, канешне, я думаю, абавязкова тут павінен быць. А інакш навошта гульню ўвогуле гэтую ствараць, разумееце? Калі ў ёй Нёмана не будзе. Але таксама я спадзяюся і на тое, што нешта, што здарылася. Але я таксама спадзяюся і на тое, што апроч Нёмана будуць масты праз гэты Нёман. А таксама драматычны тэатр. Наш что такое, я не разумею з графікай. Занадта моцна пацягнуў. О! Прабачце, калі ласка, гэта невядомая нейкая херня здарылася з графікай, што яно так вось паводзіла сабе дзіўна. Мы патроху набіраем высоту. Тут можна вось так вось глядзець, як бачыце, з кабіны. Управа, улева, потым перамяшчацца, канешне ж, калі мы набіраем патрэбную высоту.
Вось, але мяне зараз, пакуль мы будзем ляцець, больш цікавіць іншы момант. Мы будзем глядзець гэта вось так. Трошкі гучна. Вось, але я спадзяюся, што мяне чуваць. Вось так дакладна мяне будзе чуваць. Вось, і таму мы ляцім. Куды мы ляцім? У першую чаргу мы паляцім улева, каб знайсці горад Менск. Таму што аэрапорт Менск-2, ён знаходзіцца трошкі на заходзе. Трошкі так нармалёва. Таксама нам нужна разагнацца да пэўнай хуткасці. О, добра. Бачыце, тут ёсць некае сяло Дубравоўка. Усе гэтыя мясціны мы будзем пралятаць. Я спадзяюся, вы знойдзеце свае родныя некаторыя. Вось, і пакуль будзем ляцець, мы з вами трошкі паразважаем увогуле аб тым, што можна будзе рабіць з гэтай гульнёй, ды увогуле на будучыню. Не звяртайце, калі ласачка, увагі на людзей, якія там нешта толдычаць заўсёды, пакуль мы будзем ляцець. Это проста аператары мясцовых аэрапортаў. Гэта нерэальныя людзі. Вось, і таму. Каладзішчанскі калодзішча, карацей. Гэта сельскі савет. Чамусьці менавіта так яго адзначылі на гэтай мапе. Даволі вялікая вёска, слухайце. Так, вышыню мы ўжо набралі нармалёва, высокую. Я толькі бачу, мы яе знізім. Каб было лепш відаць. Так, пераходзім. Вось так, трошкі зніжаемся. Гэта я раблю для таго, каб зразумець, у які гарызонт мы ляцім увогуле. Гэта Ліпкі. Я так разумею, гэта ваенная база нейкая каля Менску. Правда? Попішча. Першамайскі раён. Вось мы ў Менску, калі што. Да, прабачаць мяне меншукі, але я не люблю гэты горад. Хіба што я ведаю пару людзей, якія мяне разумеюць. Вось. Своеасаблівы горад. Так бы мовіць, на нармалёвага такога гурбана. Так, тут гэта што, калі што, гэта аб'язная. Аб'язная вакол Менску, МКАД. Хіба што так яе меншыкі называюць. Вось там Мінскае мора. Знакамітае, зялёнае кожнае лета. Дзеля чаго? Дзеля чаго? Першую чаргу я б хацеў з вамі меркаваць, дзеля чаго мы з вамі ляцім у горадзе. Як я сказаў, паглядзець на драмтэатр, паглядзець на тыя раёны, якія маюцца, і першую чаргу спраўдзіць, ці сапраўды у гэтай гульні рэалістычная мапа. Калі я не памыляюся, яна нават абнаўляецца неяк тут. То бок без уліку працы распрацоўшчыкаў, там неяк берецца гэтая Google мапа крацей, і штучны інтэлект яе перапрацоўвае. Каб вы маглі тут вось ехаць, ляцець, ляцець і назіраць за дарогамі, развязкамі, рознымі арыентырамі, якія маюцца на зямлі. Вось, усё дзеля таго, каб паглядзець, як гэта выглядае рэалістычна, калі вы ўвогуле гэтую мясцовасць не бачылі ў сваём жыцці. Так, Менскае мора, як я казаў. Нам трэба абляцець яго з левага боку, і мы выйдзем на каменную горку, калі не памыляюся. Жданы. О,
Ждановічы. Гэта кірмаш, правильно? Рынак Ждановічы. А гэтая шайба... О, гэта ж лядовы... гэты... Мінск-арэна. Яна ж называецца, правда? Качина. Так, калі гэта ў нас былі Жданы, то вось гэта акурат такі і ёсць з'езд на горадню. Правильно. О, бачыце, вон там дзве запраўкі. Вось, адная і другая, так. І вось гэта каменная горка. А, не, глядзіце, тут даволі яшчэ старыя фоткі. Гэтыя дамы ўжо пабудаваныя. Тут, я памятаю, быў такі длінны зялёны, мне падаецца, дом. Ну, добра. Калі камусьці з вас гэта цікава, конечно ж, пішыце ў каментарах, мы абавязкова палятаем там, дзе вы скажаце. А на сённяшні дзень у мяне іншы матыў. Мы ляцім у горадню. Мы будзем пралятаць у маіх родных мясцінах. Чакай, не психуй. Все нармалёва будзе. Так, выраўноўваем гарызонт. 3300 гэта 1000 метраў. Ну, трохі больш. Я, конечно, разумею, што гэты самалёт можа лятаць і на 3000 метрах, то бок на 10 000 футах. Вот. Але я хачу ўсё ж такі разглядаць усё, што будзе ісці пад намі. Дзеля гэтага мне не патрэбна такая высота. Вот. А потым спадзяюся, што можна будзе знізіць хуткасць сваю і паглядзець на гістарычны горад. Калі хто не ведае, горад Гродны вельмі стары, і там ёсць што паглядзець. Новоселье. Цікава, як гэта выглядае ўсё з кабіны пілота. Но я б не сказаў, конечно, што неяк выглядае цудоўна. Нічога не бачна, зноў жа, што жа вінт. Да выраўноўвайся ўжо, што тут такога? А яго ўсё цяне на правы бок. Новае поле. Вось такія вёсачкі ў нас будзе сустракацца на працягу ўсяго шляху. Ракаў. Я ўсё чакаю, калі з'явіцца Валожын. Калі не памыляюся, ад Менску да Валожыны 70 кіламетраў усяго. То бок мы павінны за 20 хвілін праляцець гэтую дыстанцыю. Ой, я памятаю, калі гэта будавалі. Гэта ж кальцо галоўнае такое. Яно зараз ідзе далёка ад Менску. Я па ім ездзіў, калі што, з горадні ў Барысаў. Па гэтаму кальцу. Яно ўжо даўно скончанае, калі што. Ўжо больш за 5 гадоў, як скончанае. Хочу спусціцца, паглядзець на машыны. Ну так, я б хацеў на 1500 футаў.
Я вось толькі яшчэ кіселі нейкія. Я вось толькі яшчэ не ведаю, ці мяняецца тут надвор'е. Але калі сонейка, канешне, самалёт выглядае суперскі. Усе гэтыя блікі, карацей, прыгажуня. Давай патроху спускацца будзем. Адзіна толькі хуткасць падае, а я не хачу, каб яна падала. Так, 2300. Давай яшчэ ніжэй. Это калі што 600 метраў. Зараз мы знизимся до 1500 и поднимем нашу хуткость. Лётаць у Беларусі бяспечна, на жаль, немажліва. Немажліва, таму што малая авіяцыя попросту забаронена. На жаль. Это не Воложин. А вось гэта хуткасць, а? Як вам? Трошки занизько. Куди яны поїхали? Бачите, який бах цікавий. Машини навпрост по полю їздять. На скрыжаваннях я гляжу, у них паўсюль гэты бах. І тут таксама яны па траве ездзяць. Ну, тут па лесе. Просто, ну нічога. Гэта, я лічу, можна дараваць. Калі ўсё астатняе будзе добра. Калі я побачу стары замак, новы замак, гістарычны цэнтр, драматычны тэатр, то я дарую ўсе гэтай гульне. Так, а вось гэта ўжо падождана на Воложин. Так? Воложин, 3 кіламетры. Ставьте падабайку, калі вы з Воложина. Ох, я памятаю гэты паварот. Я наездзіў па гэтай шашы. Ой, вам не перадаць. Хіба што кіламетраў 60-80 тысяч за свое жыццё. Да холеры. Я Менскую шашу вывучу просто на память. Як кажуць, можна з закрытымі вачыма па ёй ездзіць зараз. Кінь меня просто пешки дзе-небудзь, я тебе скажу, на якім кіламетры мы знаходзімся там. Так, пасля Воложина у нас будзе Іўе. Неверагодна цікавы горад. Просто супер мястэчка, просто супер локацыя. Я раю ўсім, хто жыве ў Беларусі, заязджаць туды ды дазнавацца пра гісторыю гэтага горада.
Я быў там не аднойчы, магчыма, ну і не так ужо і шмат, калі што. Магчыма, там разоў 4-5, можа болей. Не скажу вам дакладна, але кожны раз гэта быў цудоўны раз. Па-першае, мяне вельмі здзівілі людзі, сапраўды здзівілі, таму што вельмі добрыя, вельмі пяшчотныя, проста безадказныя. Я просто абажаю такіх людзей, вот шчыра вам кажу. З усімі заўсёды можна было дамовіцца, ніякіх табе хабараў, нічога такога, ўсё па сумленнасці, ўсё па чысціні. Карацей, вельмі прыемныя ўспаміны ад гэтага гораду. А калі яшчэ нешта ведаеш пра гісторыю ягоную, што ён вельмі старажытны наш горад беларускі, то адзінае толькі шкада, што камуністы там даволі шмат папрацавалі. Так, канешне, да камуністаў яшчэ і былі расійская імперыя, якая таксама пашкодзіла вельмі шмат у гэтым горадзе, але ён усё ж такі застаецца вельмі добрым горадам, нават і сёння, я ўпэўнены. Тут балаты, калі што недалёка. Бачыце, колькі лясоў. О мясцовасці, у гэтай мясцовасці існуе гэты горад. Там ёсць і ўеўскія тарфянікі нават, дзе ідзе здабыча, можа мы іх будзем прадатаць, то я вам пакажу. Так, мы далёка даволі высока падняліся. Адзінае толькі я спадзяюся, што мы пабачым іўе адсюль з шашы. Так-то на машыне там яшчэ трэба праехацца, а вось тут я не ўпэўнены, што адмалёўка пакажа. Вось бачыце, мы тут пралятаем, а што гэта? Ой, Баштовскі сельскі савет, Башты. Бакшты, ёпта, я памятаю, што не было такого селішча Башты. Бакшты. А? Як вам малюнак? І гэта ўсяго 1000 метраў. Вышыня, на якой зараз лечу. Прыгажосць. І тут яшчэ нешта зялёненькае. Калі я не памыляюся, тут хутка павінна быць паліўная станцыя Беларуснефці. Магчыма, гэта она. Даволі часта на ёй запыняўся, не тое, каб заправіцца, а проста так адпачыць ад дарогі. Цягні ўверх. Ух, халера. Трошки напружуся. Штосьці мне падаецца, мы ўжо блізка іўе. Што гэта за мястэчка? Лелынкі. Так, це што, я не памятаю такого. Лелюкі. Нешта знаёмае, але там не быў ні разу. Лелюкі.
Штосьці даўно мы не бачылі ніводнымі гэтай гораду. О, чакайце, што там? За лесам дарога ўправа, і там нейкае даволі вялікае мястэчка. Ну, не мястэчка, гэта ўсё ж такі вёска. Ці як там Лукашенко любіць сказаць, аграгарадок. Так, там ёсць Іўе. А вось гэта Іўе ёсць. Вось мы пролятаем недалёка ад Іўе. А чамусьці не падпісана? Сельскі савет ён падпісвае. А сам горад не. Дзіўна. Як бачыце, мястэчка невялікае, але з'яўляецца райцэнтрам. Так. Так. Адзінае толькі, я памятаю, што там быў даволі добры ландшафт. Не былі даволі высокія ўзгоркі, гэтак далей, тут гэтага не бачна, на жаль. Ну, нічога. Море нам. Ну, наступны прыпынак у нас, калі што, гэта будзе Ліда. Хто не ведае лідскі замак, той не беларус. А ўжо якая гісторыя ў горада? Закачаешся. Ён не такі старажытны, як той Іўе ці горадня. Усё ж такі, але гэта, лічы, жывы помнік сяброўства Вялікага княства Літоўскага, яшчэ таго старажытнага, вітаўтаўскага ці гедымінаўскага. Жывы помнік таму, як яны сябравалі з татарамі. Хто не ведаў, ВКЛ, нашыя пра і да гэтак далей дзяды, яны не канфліктавалі даволі доўга з татарамі. Яны з імі мелі альянс, можна бы так мовіць. Яны заўсёды былі побач і дапамагалі. І нават узгадвалі адзін аднаго ў перапісцы афіцыйнай, што мы сябруем таксама як дзеды нашы, як айцы нашы і гэтак далей. Горад паўстаў акурат такі дзеля ці чакай, як гэта будзе? Дзякуючы, Божа, галава два уха. Дзякуючы менавіта гэтаму сяброўству, таму што у невялічкім мястэчку Ліда, на невялічкай вёсцы, не было нічога, даволі доўга. Ніякага гораду там не было ажно да тае пары, пакуль хан Тахтамыш не папрасіў у Вітаўта дапамогі. Гэта з таго, што я памятаю. Канешне ж, гісторыкі могуць мяне правіць, як толькі захацят. Ці захацят увогуле. Але. І таму там быў пабудаваны замак. Татары, якія разам з Тахтамышам пераседжвалі у гасцях у Вітаўта, пабудавалі там замак. Вось. І ўжо адтуль Тахтамыш стаў галоўным ханам Залатой Арды, так, пры дапамозе Вітаўта, лічы. Трэцякоўскі сельскі савет. І бачыце, вось яны тарфянікі. Я памятаю, 1 год яны гарэлі. Вам не перадаць, што гэта за жудасць была. Колькі б ты не ехаў тут, ужо на працягу 20 кіламетраў прыблізна, а то і 50, па гэтай шашы гарадзенскай. Усё пахла і пахла, смярдзюча так пахла. Я лічу, што вы, магчыма, ведаеце, што такое торф, калі яго паляць, так? Можа, комін там нехта распальваў і гэтак далей. То той ведае. Але, канешне, пах ён такім непрыемны. Калі хто з беларусаў жыве у Кракаве, той, напэўна, ведае, як гэта пахне, таму што, мне падаецца, гэта адзін з самых непрыемных пахаў увогуле. А вось там лідскі аэрапорт. Гэта ваенная база, калі што. Гэта дакладна ваенная база, а вось гэта з'езд. Так, вось гэта дарога на Ліду.
Шейбакі, о, я памятаю, я там некалькі разоў быў. Мы ўжо набліжаемся ўжо да горадні бліжэй. Шейбакі, так, гэта вёска, якая знаходзіцца па дарозе, калі едзеш з Мінску з Менску ў Ліду. Вось. А Даліна, не памятаю, не быў там. А ўжо калі з горадні едзеш у Ліду, то там іншая вёсачка. Ой, не Галавачы, я ўжо не памятаю, слухайце. Даўно я тут не быў. Калі што, апошні раз я па гэтай мясцовасці ездзіў 10 год таму. Таму прабачце, калі дакладна не ўспомню назвы ўсіх вёсак і гэтак далей. Халера, хочацца прямо заляцець зараз у Ліду, але мы ляцім ўсё ж такі, наша мэта гэта горадня. Ляцім у горадні, а вось гэта дарога акурат такі ў Ліду з Гарадзенскай шашы. І тут не падпісана, што за вёска, ну і ладно. Даволі небяспечнае скрыжаванне, калі што. Там заўсёды трэба быць... О, гасцінны двор. О, я памятаю гэтую, як гэта, карчму. Overspeed. Успокойся. Все нормально. Все будзе добра. Дзітва. О, памятаю гэту вёску Дзітва. Але я быў аднойчы толькі ў яе. Яна таксама даволі знакаміта, нават сустракаецца ў нейкіх гістарычных крыніцах беларускіх. Вось, але так і застаецца вёсачкай. Тарнова таксама ведаю, так. Слухайце, ўсе гэта родныя назвы. Прыемна. Я не пашкадаваў ніводнага злотага, калі купляў гэтую гульню. Ужо не пашкадаваў, таму што сустрэў даволі шмат знаёмага. Зараз даляцім да горадні і пабачым, што мы маем там. Пасля Ліды ў нас будзе праз 40 кіламетраў Шчучын. Неверагодны Шчучын. Дзесьці я чуў, што Шчучын з'яўляецца горадам, горад-брат, як там называецца ён, пабрацім з Шчэцінам польскім, які знаходзіцца вельмі далёка ад яго. Мажэйка. О, то таксама ведаю, памятаю гэтую вёсачку. А ведаеце што? Тут жа ж недалёка ёсць супервёска. Ні за што ў жыцці не здагадаеце, як называецца. Беларусы зразумеюць, усе астатнія, магчыма, не. Украінцы таксама зразумеюць. Называецца гэтая вёска Ваверка. То бок, калі памяняць ціск у гэтым слове, атрымаецца вавёрка. Супервёска. Мне вельмі падабаецца гэты рэгіён. Ён увесь у лясах, увесь у такіх, ведаеце, ну, сапраўдная Беларусь заходняя. Сапраўды. Такая утульная, такая вось неурбанізаваная. Ну, карацей, мне вельмі падабаецца. Мажэйкава таксама ведае гэтую вёсачку, таму што даволі часта мне трэба было ехаць, напрыклад, у тую ж Ваверку, а потым ляцець уніз, туды ўніз, гэта на поўдзень, у Берасцейскую вобласць, ці то ў Кобрын, там я памятаю, ці то ў Ружаны. Вось, і гэта акурат такі праз Мажэйкава. Вялікая Мажэйкава, так, тут напісана большое з расійскай мовы. А так гэта Вялікая Мажэйкава, вось, і там проста Мажэйкава. Мажэйкава, калі што, стаіць, можа, ўжо стаяла, хто яго ведае, паліўная станцыя «Лукойл». Я на ёй таксама вельмі часта адпачываў, п'ю каву, прабачце, не каву, флушу, харбату, бо я каву не п'ю. Зойдзеш, возьмеш сабе кубак харбаты, ці нешта так на зуб пакласці. Вельмі ветлівыя людзі там заўсёды працавалі з гэтага Мажэйкава.
што, ляцім, ужо хуценька да Шчушыны даляцім. Калі мы не памыляюся... Ой, тут дарога, слухайце, заўсёды была вельмі складаная, я памятаю. Калі яшчэ шашу не дабудавалі, а толькі-толькі пачыналі. Я памятаю, як машына прыгала па гэтай дарозе. Ой, вам не перадаць. То бок 110, ніколі не дазваляў сабе ехаць па ёй. 90, гэта адзінае, што было даступна, і яна была складаная. Складаная не тым, што пакрыццё было кепскае, а менавіта тым, што яна паўтарала ўзгоркі, ўсе горы і гэтак далей, то бок ты мог проста падляцець, скокнуць нармалёва так, калі будзеш ляцець з вялікай хуткасцю. Лянты. А слухайце, а як мы праехалі вёску Рум? Ёй не было ўвогуле, мне падаецца. Рум — гэта такая маленечкая вёсачка, яна была яшчэ пасля Валожыну, перад Іўе. А вось і Шчучын. Вось гэты паварот на Шчучын галоўны. О, не, ўжо поля няма, ужо тут самалёт стаіць, ужо даўно. Невялічкі Шчучын, але вельмі добры горад. Людзі хітрыя. Людзі хітрыя, але слухайце, я люблю гэтых людзей. Тут таксама жывуць вельмі адметныя, вельмі такія класныя беларусы. Сапраўды класныя заходнія беларусы. Я кажу хітра, але гэта толькі з боку пазітыўнага. Сапраўды добрыя, пазітыўныя людзі. Мне вельмі падабаюцца. Месцамі простыя, так, месцамі сустракаюцца вельмі простыя людзі. Яны такія на зямлі, спакойныя. Трошкі занадта спакойныя бываюць, але вельмі прыемныя. Заўсёды любіў прыязджаць сюды, ды размаўляць з імі. Ці то па працы, у асноўным без працы. Я проста любіў патрындзець. І гэта факт. І яны таксама любілі са мной патрындзець. Мне гэта вельмі падабалася. Ну што, пасля Шчучына у нас будзе Скідаль. Скідаль, які сёння, на жаль, запісаны як Скідзель. Гэта адбылося пасля 91-го года, калі расійскія назовы пачалі мяняць назад на беларускае, і чамусьці гарадзенскае чыноўніцтва вырашыла, што трэба зрабіць гэта тое самае, як і па-расейску. Па-расейску горад называўся Скідзель. Таму яны проста ДЗ ўставілі, беларуская Каменка. Гэта вёсачка не ведаю, там не быў, але Каменка таксама ёсць у Берасцейскай вобласці. І там ёсць Камянецкая вежа. Найстаражытнейшая будова на тэрыторыі Беларусі. Найстаражытнейшая будова, калі не памыляюся, 9 век. Крацей, што ж са Скідлем не так? Гэта тое, што чыноўніцтва вырашыла перавесці з расейскай мовы, і наўпрост абазвалі яго як Скідзель. Хаця насамрэч назва гораду на беларускай мове звучыць як Скідаль. Скідаль, калі не памыляюся, гэта сельскагаспадарчая не прылада, але нейкая пабудова. То бок яна мае даволі глыбокі сэнс. І, напрыклад, моя бабуля, калі што, яна з-пад Скідля. Менавіта так яна казала заўсёды, што пад Скідлем жыве, а не пад Скідзелем, як зараз гэта прынята казаць у мясцовых. То яна ўсё жыццё там пражыла, крацей. І калі трэба кудысьці з'ехаць, канешне, я ехала ў Скідаль. Калі нешта было купіць, то, канешне, гэта было ў Скідлі. Вось, але у мяне ёсць такая зараз крыўда на тых чыноўнікаў савецкіх, якія засталіся нам у спадчыну пасля 91-го году. І гэтая спадчына нам псуе сёння
нашу гістарычную памяць. Вось, калі што, шаша праходзіць акурат скрозь гэты горад. Тут мы яго ніяк не прапусцім. А вось на гэтым кавалку дарогі я ўпершыню ў сваім жыцці разагнаўся да 160 км. Калі не памыляюся, до таго першага паварота, так, вось адтуль, дзе мой зараз хвост тычыць, і сюды я нават на новым аўтамабілі, калі працаваў, разагнаўся да 184. Хіба што гэта было ўсё на сваім жыцці, больш мне не трэба было. Таму што, ведаеце, я змяніўся. Вось ён, бачыце, я нават тут напісана «Скідель», але гэта зноўку з расейскай мовы. Таксама, як і большая, там нешта было, Мажэйкава, замест вялікая Мажэйкава. Так, Скідель, невялічкі горад, але больше хіба што за Іўе. Тым не менш, яго пазбавілі статусу райцэнтру, і на сённяшні дзень ён вось такі вось. Добры гарадзец. Невялічкі, маленечкі. І вось тую рэчку, людзі добрыя. Хто ведае, то ведае, хто не ведае, хай закрые свой рот. Павінны ўсе ведаць, што там за рака цячэ. Мы набліжаемся да горадні. Засталося 20 кілометраў усяго. І вось там ужо, бачыце, мне паказвае Гродно 8 кілометраў усяго. Мой любімы горад. Найлепшы горад у свеце, на мой погляд. Найлепшы, гэта факт. Несумненна. Калі што, я зараз пра самалёты разважаю трошкі. Калі б гэта быў Цэсна, мы б і ляцелі ў 2 разы даўжэй. А вось і Абухава. Абухава гэта мястэчка, маленечкая вёска, але хіба што кожны ведае абухаўскі калгас, які тут існаваў. Ён адзін з 3 наймацнейшых, якія маюцца ў Гарадзенскай вобласці, хіба што ўваходзіць у топ-20, напэўна, лепшых сельскагаспадарчых прадпрыемстваў краіны. Вось так вось. Абухава. Ай, блядь. Не дай Бог я заплачу, пакуль я тут буду лятаць. Гэта, калі што, гарадзенскі аэрапорт. Ён занадта блізка. Мне падаецца, ён далей у рэальнасці распаложаным. Але сапраўды так, гарадзенскі аэрапорт маецца. На ім можна сядаць, як бачыце, на гэтым аэрапорце. У межах гэтай гульні я маю на ўвазе. То бок, калі будзем выконваць нейкія задачы, то там яны ёсць, але я б не вельмі хацеў імі займацца. Я б лепш палятаў, ўсё ж такі паглядзеў бы з высоты, з вышыні гэтай. Можа вам, сапраўды, калі з'явяцца каментары, якія папросяць мяне куды-небудзь злятаць, то мы з вамі палятаем. Ну што, вось мой горад. Гэта Нёман. Гэта мой бацька, на якім я рос усё дзяцінства. Воды якого я добра ведаю. Вельмі шаную гэту раку. А гэтая вуліца называецца Скідальскае шассе. Вось гэтая маленечкая. А вось гэтая злева, гэта акурат такі шаша Менск-Гродно. Мы зараз пролятаем над прамзонай. Тут даволі шмат было прадпрыемстваў. Я ўсіх, напэўна, не ўсе, але мноства з іх праехаў. Вось гэта Гродно аблсельстрой. Пад правым маім крылом вы бачыце зараз. Тут розныя ТЭЦ-2 і гэтак далей. А вось гэтая велічэзная прастора, гэта Азот. Гродно Азот. Я ўпэўнены, што вы пра яго чулі. Там забалаць, бачыце? А вось путрышкі. Там вось путрышкі былі. Лес. Карацей. А вось гэта трэнуюцца нашы матацыклісты, якія любяць оффроуд. Вось яны лётаюць па гэтых кольцах. Калісьці гэта был Ауми. А вось гэта чорная, гэта... Бляха, што гэта у нас? Аранжевая. Я уже запамятаў, слухайце.
Ну што, набліжаемся да гістарычнага цэнтру. Да гістарычнага цэнтру, і мы пралятаем яго, ці што гэта? Чакай. Так, вось ён, наш гістарычны цэнтр гарадзенскі. Вось яны масты, вось ён Нёман. Калісьці я працаваў вось у гэтым будынку, які знаходзіцца на беразе Нёмана, бачыце, такі незвычайнай формы. На жаль, не бачу драматычнага тэатру. Зусім не бачу. Ці ён тут не адмаляваны проста, ці што. Так, ну з яго зрабілі незразумелае нешта. Чакайце. Давайте паспрабуем яшчэ раз праляцець над цэнтрам, ці каля цэнтру. Церквы таксама не адмаляваныя. Слухайце, ні касцёлы, ні цэнтры, нічога такога. Ведаеце, толькі вось гэтыя будынкі, вось гэтая звычайная забудова. Ну, на жаль, гэта проста будынак, гэта не будынак драматычнага тэатра. Ой, тут бачыце яшчэ вялікі гэта ўласніцкі сектар, так, малыя дамы, іх уже даволі даўно няма, тут шматпавярховікі везде паўсюль пабудаваныя. Вось, а гэта ласасянка, так, ці не? Падобная на ласасянку. Так, гэта ласасянка, наша невялічкая рэчка. Я на ёй правёў у сваім дзяцінстве вельмі шмат часу. Гэта мікрараён Фолюш. Ён дастаткова вялікі, не такі маленькі, як тут намаляваны, калі што. А вось гэта вось вядомае возера для ўсіх гарадзенцаў. Возера юбілейнае. Халера, як яно падобнае на рэальнае. Так, мне падаецца, трэба знізіць хуткасць. Так, Нёманскае вадасховішча, якое з'явілася пасля пабудовы гідраэлектрастанцыі. Так, а гэта дарога на Волкавыск. Там будзе капцёўка. Ёсць такая вёска. О, паглядзіце, гэта ж Альшанка. Гэта новы наш раён, які пабудавалі хіба што амаль што самым апошнім. Гэта раён фабрычны, а гэта Альшанка. Я, калі што, спрабую зараз на невялічкай хуткасці даляцець да гістарычнага цэнтру, праляцець там. Гэта чыгуначны... Так, гэта ж чыгунка. Усё роўна мы яшчэ ляцім даволі хутка. А гэта плошча Пушкіна, так? Стары мост. Гэта зноўку той будынак, дзе я працаваў, як я вам казаў. Ну, гэта старое место. А, вось гэта вось зелёнае, гэта, калі што, фарны касцёл павінен быць. Не. Плошча Леніна, парк Жалібера. Чакайце, за нізка апусціўся, ўжо не разумею, дзе я. Мы ляцелі, калі што, на вышыні 300 метраў. Гэта дзевятоўка, так, гэта дзевятоўка. Гэта дзевятоўка, мы пролятаем над дзевятоўка. Вось там забудова ідзе, тут мясакамбінат. Ленінскі аблвыканкам.
Вельмі карысная інфармацыя. Ленінскі аблвыканкам. Я калісьці жыў на Дзевятоўкі. На Дзевятоўцы, правільна казаць. Вось Градзенскі мясакамбінат. А зараз пролятаем. А вось гэта Зарыца. Гэта уласніцкая забудова. Як бачыце, шмат гарадзенцаў тут ужо жыве. Іх таксама тут значна больш, таму што ўсё гэтыя палі, яны амаль што зніклі. І людзі ўжо даўно забудавалі гэта сваімі дамамі, сваёй уласнасцю. Слухайце, нягледзячы на тое, што ніводнага касцёла, ніводнай такой мілай сэрцу, так бы мовіць, забудовы няма. Апроч раёнаў, апроч вось гэтага гістарычнага цэнтру, дзе толькі адзначаныя, так бы мовіць, месцы, дзе павінны быць нашыя знакавыя месцы, так бы мовіць, так? То ўсё роўна прыемна было тут апынуцца. Бо па гэтых дарогах я праехаў 1 000 000 кіламетраў хіба што за сваё жыццё. Вуліца Дзяржынскага. Вуліца названая ў гонар ката беларускага, але, нягледзячы ні на што, сама вуліца па сабе не яе назоў, канешне, а проста вуліца сама па сабе, яна мілае сэрцу. І гучыць прыемна. Яна вядзе, калі што, у цэнтр. Яшчэ раз праляцім па гэтым цэнтру і паспрабуем сесці. Паглядзім, як гэта будзе. Што з гэтага атрымаецца, ці ўвогуле атрымаецца сесці. Бо, калі што, на гэтым самалёце я яшчэ не сядаў. А вось гэта гараднічанка. Гараднічанка, маленечкая наша рэчка. Яна ўпадае ў Нёман таксама. Паляцелі над Нёмнам. Што я магу вам яшчэ прапанаваць? Вельмі хуценька горад паглядзелі. Вось, і час вяртацца на аэрадром. Румлёўскі парк, калі хто не ведае. Калі хто пытаецца, магчыма, што гэта за зялёнае. Румлёўскі парк. Тут я са сваімі дзецьмі вельмі много гуляў. Таму што ў суседнюю школу старэйшыя дзеці хадзілі на плаванне. І ў мяне было з малодшым 1,5 гадзінкі вольнага часу, які мы бавілі ў гэтым парку. Кашэўнікі. Не хапае, ведаеце, што заўсёды, калі уязджаеш у горад, ён сустракае цябе азотаўскімі трубамі бел-чырвона-белага колеру. Не хапае. І, канешне, мне не хапае манастыроў, не хапае цэркваў, не хапае касцёлаў, якія маюцца ў горадзе. І, на шчасце, якія яшчэ не знеслі. Спадзяюся, ніколі не знясуць. У цэнтры мне асабліва не хапае фары Вітаўта, якую бальшавікі знеслі. Узарвалі проста. Не хапае мне цэрквы, якая стаяла ў цэнтры, а замест яе зараз пабудаваны нікаму не патрэбны памятнік і гарадзенскі культурны цэнтр, які сёння выкарыстоўваецца толькі дзеля таго, каб атрымаць хабар за танную здачу маёмасці. Вось, а таксама бракуе
Бракуе, што яшчэ не знеслі? Хіба што ўсё, гэта тры рэлігійныя установы, якіх не хапае. О, наш цень. Наш цень ляціць таксама побач з намі. Так, хуткасць у нас яшчэ ўсё ж такі даволі высокая, але я думаю, мы будзем ужо хуценька заходзіць на пасадку. Вось туды. У аэрапорт Гродно. Прыгадаю вам, што мы ляцім зараз над Нёмным. Над вялікім магутным бацькам Нёмным. Калісьці па гэтай рэчцы варагі плавалі. А на сённяшні дзень нават цяжка на звычайнай лодцы праплыць. На жаль. Гэта калі што не шкоды нанесеныя там кіраўніцтвам ці гэтак далей. Не. Тут гэта проста кліматычныя змены, якія ўплываюць на тое, што усе рэкі на сённяшні дзень яны ўсё больш і больш заплываюць, так бы мовіць, пяском. Пяском. Ух, я сел. Я не чакаў, што я лічу, што я разаб'юся. Бо я ніколі не саджаў гэты самалёт. Ніколі. Ну што, мои даражэнькія, з кабіны пілотаў я хачу вам сказаць вялікі дзяку, калі вы даглядзелі да гэтага моманту. Асабліва дзякую, калі вы, як і я, адчулі трошачкі бліжэй сябе да сваёй радзімы. Магчыма, прыляталі над ёю. Магчыма, вы хацелі б, каб я над ёй прыляцеў. І калі так, то чакаю вас у каментарах. Пішыце. Хацелось бы мне дадаць, званіце, але не. Пішыце, куды мы паляцім у наступны раз. І будзе вам новая частка з новай мясцовасцю. А калі не, то у будучы момант я зраблю што? Наступную серыю, у якой паляцім мясцовасць адметную, ну, тыпу Балі, тыпу, не ведаю, Аўстралія, Амерыка, і так далей. То бок паглядзім на тое, што, напэўна, адмалявалі распрацоўшчыкі гэтай гульні. Я ведаю, што яны ўсе гэтыя знакавыя месцы яны адмалявалі, там тыпу пірамідаў, Эйфелева башня, Эйфелева вежа, прабачце, ну і гэтак далей. На жаль, у горадзе я не заўважу таго, што міла майму сэрцу, гэтыя будынкі, гэтыя касцёлы, манастыры, цэрквы і гэтак далей, але мне хапіла насамрэч. Я вельмі задаволены. Я пабачыў свае вёскі, я пабачыў сваю гародню, возера, паркі. Аб усім гэтым я вам толькі што распавёў. Дзякуй вялікі за прагляд, за падабаечкі, за падпісачкі. Абняў, пакруціў, паставіў на месца. І да пабачэння ў наступных серыях.